58 гадоў споўнілася б сёлета Анатолю Сысу, адному з самых яскравых і трагічных паэтаў канца 20-го стагоддзя. Анатоль нарадзіўся на Гомельшчыне, напрыканцы 80-х далучыўся да руху беларушчыны, а пісаць вершы пачаў значна раней. І хоць пайшоў у іншы свет паэт, які сябе не ашчаджаў зусім маладым, але ягоныя вершы не проста жывуць, а і не даюць жыць спакойна нам, тым, хто застаўся. Кожны радок – гэта столькі жыцця, столькі сілы і пачуццяў, і эмоцый. Мне здаецца, што і сам Анатоль так жыў, як гарэў, можна сказаць. І таксама можна сказаць пра яго паэзію. Яна не можа пакінуць раўнадушнага нікога. Свята павінна пашырацца. У Анатоля і яго творчасці шмат прыхільнікаў, і яны павінны далучацца як мага шырэй да святкавання. У вёсцы Гарошкаў пад Рэчыцай паэтычны фестываль у гонар Анатоля Сыса «Агмень» сабраў аматарам ягонай паэзіі. Людзі чыталі вершы, спявалі свае песні на словы Анатоля, наведалі ягоную магілу. Беластоцкія літаратары Яўген Вапа і Ганна Кандратюк прэзентавалі кнігу ўспамінаў пра паэта «Дзядоўскае турнэ з Анатолем С». Дарэчы, фестывалем штогадовая сустрэча каля хаты Анатоля Сыса стала толькі сёлета. Запланаванае пашырэнне фармату на круглыя сталы ды чытанні ў Гомельскім універсітэце, дзе Сыс вучыўся. Хай не сёлета, дык праз год. А названы новы фестываль «Агмень» у гонар адной з нешматлікіх прыжыццёвых кнігаў Анатоля.